Учора школьнік, а сёння студэнт. У Дзень ведаў у Брэсцкай крэпасці адбылося пасвячэнне ў студэнты Брэсцкага дзяржаўнага тэхнічнага універсітэта. На мерапрыемстве пабывала Марыя Тройніч. 2167 человек пополнила студэнцкую сям'ю Брэсцкага тэхнічнага універсітэта. Першым заняткам для новаспечаных студэнтаў адной з самых прэстыжных ВНУ стаў урок памяці і вернасці. Першакурснікі ўсклалі кветкі да вечнага агню, а таксама пакляліся годна несці званне студэнта і быць вернымі сваёй радзіме. Тут у Брэсцкай крэпасці атрымалі яны свае першыя студэнцкія дакументы. Для учарашніх выпускнікоў школ гэта і хвалюючая падзея. Эмоции у нас зашкаливают, конечно. Такое торжественное празднество здесь устроили для нас на этой священной земле. Я сам закончил кадетскую школу, то есть я тут стоял на посту. Для меня это большая честь получить именно здесь эту зачетную книжку. Все, чтобы поступить, прошли очень нелегкий путь. И я считаю, что для перехода от школьной жизни к студенческой очень важно вот именно такое мероприятие, торжественное. Для тэхнічнага універсітэта ўрачыстае прысвячэнне ў крэпасці добрая традыцыя, якая пачалася яшчэ з заснавання мемарыяльнага комплексу. Студенты тогда института принимали активное участие в сооружении вот этого мемориала. Мастили вот эту плитку, не один раз бетонировали вот этот монумент. И наши сейчас сотрудники нашего университета занимались реставрацией вот этого штыка. Поэтому это уже, как сказать, традиция, но уже устоявшаяся. Без этого мы уже не можем. З уступам у студэнцкае жыццё першакурснікаў павіншавала кіраўніцтва універсітэта, прадстаўнікі духавенства і ветэраны. Пасля ўрачыстасцяў працягам урока мужнасці стала экскурсія па Брэсцкай крэпасці.